Umilowane u Chryście Panu, braty i siostry, poważane słuchacze niedzielnej проповеди. Сегодня Христос у Євангелії припоминає нам об тим, що хто триває у їм, приносить багатий плон. Зачастую ми самі у своїм особистим духовним житті можемо не зовсім зауважати, что мы приносим плен, что наше життя духовно плодное, что мы неяк узрастаем. Одно из важных моментов, которые я сегодня хотел подкреслить, это то, про что у своей великой любови до Маті Божией писал и покинул нам, як заповедь, як тестамент, святий Людвік Марія Гриньон де Монфор. І в сьогоднішній проповіді буду опиратися на його думки, розважання. І він пише так. Чим більш душа буде присвячена Марії, тим більш вона буде належати Єсусу Христу. Чим більш ми зближаємося до Маті Божої, запрошаємо її в наше життя, будуємо з нею відносини, і вона тим більше нас до Єсуса приводить. А коли ми живемо у близьких відносинах з Єсусом, тільки тоді наше життя справжній плон приносить. Тоді ми духовно ростемо. Розпочався місяць май, це місяць особливо присвячений в Костюлі Марії, один з найпригожейших місяців во всем годе. И я хотел захватить, чтобы мы в своей побожности, у своих относинах с Господом и шли праз Марию, праз ее будование. Потому что Мария нас завсёды приведе до Иисуса. Есть много таких духовных напрамков, праз які мы можем освячаться, способів аскезу різного роду, да? Але самим певним шляхом до Ісуса є Марія. Його мать, це зрозуміло. І святий Людвік каже так, що віра Марії, справжня віра Марії, може допомогти нам узрасти у вірі. Любов Марії до Бога – это то, про что мы можем так само взрасти у любові і до Бога, і до ближніх. І він починає так, наприклад, кажучи про віру Марії. Чим большую доброзичливость этой величной князевны, называя Марию царицей князевной, и верной девы ты завоюешь, тем больше чистой веры будешь иметь у своем житті. Что значит чистая вера? Это вера не эгоистичная, это вера не забобонная, яка вельми часто сустракається у сирот християн. Ми більше забобони віримо, чим у живого Господа. Марія допомагає нам очищати нашу віру. Віри чистой, дякуючи якої ти не будеш клопотиться про речі знешние. Что это значит? Поглядите, сколько у нас суеты, сколько у нас некой привязанности ненормальной, пробачьте, привязанности до материальных речей. Мы часами пытаемся все контролировать, на все уплывать, мы потом психуем, нервуемся, у нас нечто не выходит, нам некие планы наши не реализуются. Да? Мы шмат энергии своей духовной тратим не на то, что потребно. Мы не доверяем Божьей руце, мы не доверяем Божьему проводу. И вот это наш клопот про внешние речи, про некие формы, ритуалы, про некие моменты, да, и они отводят нас от справдной веры, чистой веры, чистой, у духу и правде, як учать Евангелие. Мы привязываемся ось до неких там моментов, да, так, а это правильно зробити, неправильно, а так, а ось так и так далее. А серцем далеко. Ісус у Євангелії каже,
Фарисеям там казал: вы устами прославляете Бога, а сердцем далеко. Вот эта концентрация на многих неких формах нашей нават религийности, побожности, да, и она не дозволяет нашему сердцу контактовать с Господом. А Мария вучить нас в чистой вере, и она доверяла Богу за все это до конца. Веры живой и оживленной милосердностью, дякуючи якой ты все будешь робить для чистой любови. Еще раз послухайте, что это значит. Веры живой, оживленной милосердностью, дякуючи якой ты будешь робить все для чистой любови. Поглядите на наше штоденное життя, на наши обов'язки, сколько у них сухости, сколько у них формальностей. Нават сімейне життя, нават виховання дітей, нават взаємні відносини супругів, вони зачастую набирають з некої форми, обов'язку, сухого обов'язку, де нема любові. Бо ми повинні, ми мусимо, нам треба. Это те слова, которые постоянно нам переворачиваются в голове. А что мы робим от сердца? А детям зачастую потребна не просто ежа, не просто убрание, не просто что вы есть. Им потребна чистая любовь. Як її здобыть? Як ми можемо дати дітям своим, например, чистую любовь, коли мы сами не имеем понятия, что это? Коли мы сами ее не здобыли? Мы повинны працаваць сами над этой чистой любовью. Як я, як пастор, могу дать вам чистую любовь, коли я сам ее не здобуду? И щиро вам кажу, это мое свідчення, что Мария на данный момент в моем святарстве допомагає мне здобывать эту чистую любовь до Божьего народа. Раз Марию и с ею разом я учуся любить чистой любовью. Просто. Веры твердой и непохисной, як скала, каже святий Людвік. Ти навчишся у Марії віри твердой і непохисной, як скала, дякуючи якой ти застанешся твердым и верным сярод навальніцаў и життєвих випробуваннів. Поглядіться, мої дорогі, зачастую, яка наша віра, який наш довір до Господа. І він як кисель, як галеретка, яка болбочиться. То так, то так, туди-сюди. Вера Марії стабільна, чиста, тверда. Ісус, коли давав Петру владу, сказав: ти, Петр, ти скала, тільки на скале я побудую свой костел. Вера твоя повинна быть как скала, твердая и непохисная. И поглядите, как дьявол праз веки пытается раскачать костел. И он его раскачивает уже больше 2000 годов. И будет все больше раскачивать. Але Христос сказал: брамы пекельные костела не перемогут. Нават коли базилика Святого Петра развалится. Але Божий костел нет. Потому что побудованный на твердой вере, на скале. Мария имела такую веру. Уявите себе, коли она стояла под крыжом и бачила несправедливую смерть своего сына, але Божье Слово разважало в своем сердце, ее вера была как скала. И она терпела внутри все, и она переживала то, что было, але она была непохисной у веры, и она доверяла Господу до конца, она ведала, что это закончится Божьим планом добрым. Такой нам треба веры. Сярод навальніцаў і жыццёвых выпрабаванняў ты повинен быть твердым и верным. Этому учимся мы у Марии. Веры действенной и проникливой, як таямничий ключ, який дасть тобі уваход во все таємниці Єсуса, у таємницю призначення чоловіка і у серце самого Бога. Розумієте, де ключ від серця Єсуса? У Маті Божої.
Каб увайсці ў таямніцы сэрца Ісуса, каб увайсці ў Божыя таямніцы, Маці дасць табе ключ ад Божых таямніцаў. Веры адважнай, якая дапаможа без ваганняў пачаць і давесці да канца вялікія справы дзеля Бога і збаўлення душаў. Сколько мы распачынаем добрых справаў, не даводзім іх до конца. Не давяраем. Калі ёсць Божае абяцанне, калі ёсць Божая ласка, нам руки опускаются, мы знеохочиваемся. Мария поднимет твои руки. Мария поднимет тебя. Не захистаешься. Тому мы повинны трымацца мамы. Вера, якая будзе твоей полымянай походней, Божым жыццём, скрытым скарбам Божай мудрасці, і твоёй усемагутнай зброей, якой ты будзеш карыстацца, каб асвячаць тых, хто ў цемры, у цені смерці, каб запаліць халодныя душы і тых, каму патрэбная міласэрнасць, каб даць жыццё тым, хто памёр у граху, каб крануць і перамяніць сваімі пяшчотнымі і моцнымі словамі зацвярдзелыя сэрцы і кедры Лібану. Марыя дапаможа табе вось быць такім слугой милосердности, слугой Божьей любови. Як цудоўна, ведаеце, сэрца моё радуецца, калі я бачу наших мужчын з ружанцем у руках, разумееце? Это таты, это будучыя. Калі ён не только манціроўку трымае ў руках, калі, не дай Бог, не зброю трымае ў руках, альбо бутэльку толькі, ён трымае ў руках ружанец, разумееце? Это Божий человек, у яго перспектыва, у яго дзяцей ёсць перспектыва, потому что он утрымае ў руках ружанец. Ён пройдзе з Маці Божай розныя выпрабаванні, ён зможа выхаваць сваіх дзяцей, так і так. І таму сэрца радуецца, калі я бачу нашых мужчын у коле ружанцоў. І нарэшце, праз Марыю ты атрымаеш веру, каб супрацьстаяць д'яблу і ўсім ворагам збаўлення. З Марыяй толькі ты зможаш перамагчы зло, толькі з мамай. Яна тая, хто знішчыў галаву д'ябала, хто стаў на яе, хто сцёр яго пыху, хто знішчыў яго нянавісць сваёй чысцінёй, пакорай і любов'ю. Таму, мае хорошыя, я усіх заахвочу, і парафіян, і тых, хто сёння выслухае пропаведь нядзелю, звяртайцеся да Марыі, бярыце ў рукі ружанец, і ідзіце тым шляхам, которым яна ішла і которым яна нас вядзе, каб наше духовное жыццё было плодным, каб наше ввогуле жыццё было плодным для Господа. Сёння Езус у Евангелии кажа, што галіна, якая не прыносіць плоду, яна будзе адрэзана і выкінута вон. А кожная, якая дае плод, Отец ачышчае. Пра што ачышчае? Праз выпрабаванне, праз змаганне, праз асвячэнне, каб давала яшчэ большы плод. І напрыканцы зачытаю яшчэ прыгожыя словы святога Людвіка пра чыстую любоў. Маці прыгожай любові вызваліць тваё сэрца ад скрупулёзнасці і усялякага нявольніцтва страху. Яна адкрые яго і павялічыць, каб табе было лёгка бегчы па шляхах запаветаў яго сына, у святой свабодзе Божых дзяцей і ўліць у яго чыстую любоў, скарб якой мае толькі яна. Таму з гэтай хвіліны ты ўжо будзеш кіравацца не страхам перад Богам любові, але чыстай любоўю. Ты будзеш глядзець на яго як на добрага Отца, якому будзеш імкнуцца падабацца,
з яким будеш сардэчна размаўляць, як дзіця са сваім любым бацькам. І калі здарыцца так, што ты яго абразіш, ты станеш перад ім у пакоры, пакорна папросіш прабачэння, проста працягнеш да яго свае рукі і з любоўю уздымешся, без непакою і клопату, і ты зноў будзеш ісці да яго ўжо без смутку. Такі шлях дае нам Марыя. Таму трымайцеся, Маці Божай. Амин.